Ах. Вітаю, сябры, з вами Квадрат, і сёння мы працягваем гуляць у кантроль. Спадзяюся, будзем набліжацца да заканчэння, бо ўжо вяртаемся да нашага горада, у якім мы жылі у дзяцінстве. Ну, не мы, а галоўная гераіня. Ну і спачатку я бы хацеў усё ж такі паглядзець вось. Ну вось на гэтай дадатковыя місіі. Так, тренінг корс, філд тренінг. Яны былі ў мейнтэнанс. Не. Горы энтранс. Ну не ведаю, зараз паглядзім. І то я выбраў пункт ці не. Ага. Мне подказвае, што не. Атлас. NFC. Угу. А, вы ўсё адно бачыце колькасць кадраў на секунду, што б я не рабіў. Спроба нумар 2. Окей. Фу, зараз як трэба. Прабачце за вось гэта. Змагаўся як мог з гэтымі наладамі, але не даў рады. Так, яна новая. Здароўе, колькі у мяне зараз 26, а тут 32. Так, ладно. Яшчэ раз. Прынясем ежы гэтай печцы. І так, гэтую рэч я падглядзеў. Ненаўмысна, але ўсё ж такі. Угу. А, ось яшчэ адзін. Колькі іх тут? Тэлевізараў. Полымем. Ну, зараз пашукаем. Чаго ж яшчэ? Мусіць быць яшчэ адзін. Ага. Там я ўжо быў. Угу. І калі ўжо гэтыя тэлевізоры былі тут і вось там, хіба трэці будзе недзе тут. Калі іх 3. Калі іх больш, я не ведаю, што рабіць. Ну, не, пакуль што тут трэба яшчэ і трэці знайсці. Так, гэта не ён, не ён. Я не бачу.
Не. Ну і нехай. Уже марнувати час так занадто моцно не буду. Так. Чи есть у нас... Не. Окей. Ведаю, як ісці адсюль, там адсюль пойду. Передні раз там цяжка была заблакаваная вось гэтым чырвонымі блокамі ці як іх там яшчэ назваць. Зараз не ведаю, зараз паглядзім. Ты куды хочаш? Парапсіхалогія. Наведаемся туды крыху пазней. Так, вось яно. Філд тренінг, вось сюды. Ага, яно. Першая спроба гінуць не хацела, но я ўжо бачу такую галаваломку, таму і зразумеў, што трэба рабіць. Мы ў на папярэднім стрыме, калі шукалі гэты Prime Candidate програм, рабілі тое самае. So I just read this. Welcome to the Ranger Field Training course. The course must be completed in the specified amount of time. When you're ready to start, press the button. Is that all, or? I always did love obstacle courses. На час. Get ready, Ranger. Course starting in 5, 4, 3, 2, 1. Go. "45 seconds remaining." Е! Seconds remaining. 15 секунд! О боже. Seconds remaining. Course failed. Try again, Ranger. Shit! Ага. Колькі не хапіла. А не ведаю. Ну, зараз ведаю, што рабіць. Get ready, Ranger. Course starting in 5, 4, 3, А, трэба сюды патрапіць. 1. Go. Seconds remaining. А, чапіся. Бяры гэтую. Як потрапіў, нават не залічуся.
Guessing this isn't usually part of the course. Єй. It's protecting itself. Ага. Значит, там, конечно, нечто прапануюць зрабіць. Пакуль што невядома што, так. А, гэта дрэва мы ўжо бачылі. У гэтым пакоіках, дзе змяшчаюцца бяспечныя прадметы. Што можна зрабіць? We need to hit it harder to break that shield. Стрела з гэтага... з гэтай стрэльбы хапіла. Глядзіце. Ага. Можа мне не абавязкова бегчы было сюды. У мяне ж гэта ёсць левітацыя. Давай, давай. Я спадзяюся, мне сюды. Ей! Time to have a shield. Вось і ўсё. Цудоўненька. А я хваляваўся. Так, наступнае. Добра, паглядзім. Гэта Personal Defense. Ой, можа. А, добра. Якого нам 12 хвілін засталося. Добранька, добранька. Крыху пабегаем. На жаль. О, обилки. Ну давайте, гранаты и ракеты. Тыц. Ворогов шпурлять можно. Дона, это что? Шит. Так. А, зараз. Покажи мне куды. Research, парапсихологія. Паглядзім, каго трэба абараняць зараз. Яны ж заўсёды. У 3 ці ў 4 там былі пярэднія разы. І што? Сюды? Ну, ось, глядзіце, яны першага ўзроўню. А гэтая 5-га.
Зараз ти допомагаєш нам. Де ще пачвара? На. Угу. Ну, звичайно, туди, куди я не стріляю, там і пачвара. На. Одним другого. Та сфера ще утекла. Где она? А, ось она. Ты так не хвалюйся. Сфера. Ты кто? Некие документы. Ще один. Але головне, що гэты не лезуть. Наші допомагари. Так, яшчэ зрэгенераваліся? Выглядае як гэта жирандоль. Так. Адчуваю сферу. А дзе сфера? Ты не наш. А ось і сфера. Яшчэ, колькі ўжо можна, але глядзіце, як прыемна усё разбураецца. Даўнітка гэткага не бачыў. Як ты уратаваўся? О, completed. А я яшчэ нават не ўсіх забіў. Доўга яшчэ будуць распаўніцца. Усё? Дай. Не, ну добре, я уже это задание выканал, тому утекаю. Так, наступные миссии. Synchronicity Lab. А гэта... Яшчэ трэба ў гэты лабірынт наведацца. Synchronicity. Хіба гэта з Central Research? Тая мясціна, да якой мы не маглі патрапіць, бо ў нас не было гэтага клірэнса. І не. Не. Яшчэ ж тут ёсць, на доле нешта. Ці адкуль? А, Ritual Division. Іба. Ну зараз і даведаемся, бо я не ведаю.
Галоўнае, каб ніхто не перашкаджаў. А, ось, синхронісіці, добра. Ты ўжо ўсё пазбіраў, наколькі я памятаю, толькі... Алісія. Ось, mirror testing. Просто ўзровень. Why'd they keep an altered item here? Таму што. Debrief for Mirror Excursion 7C. Subject is Agent Hardy. Hardy spent approximately 3 hours in the mirror. It's the longest time on record. Can you describe your experience inside, Agent Hardy? Agent Hardy is physically healthy. All tests have come back clean. Yet the speech issue has persisted for hours. Calm down, Agent. It could be psychosomatic, but the fact that this only occurred after returning from the mirror makes a paranatural explanation more likely. I recommend a battery of tests and a Class Orange quarantine. Нешта мне падказвае, што ён размаўляў задам наперад. Яны б маглі зноў жа задам наперад прайграць гэтую запісь, а маць тое, што трэба. Так. Тут 3 кнопкі. І тут 3. І зараз яшчэ паглядзець у гэтыя вось пульты, можа тут нешта. Ага. Ага. Зараз будем глядзець. Looks like there's a mirror in there. Да, не можа быць. Ага. Добра, разумею, што яно падказвае, якія мусяць быць адкрыты, якія не. The shutters in the image look different. Так. Дзве бліжэйшыя. І адна What am I далейшая. missing? Бліжэйшая, адна далейшая. Не тое. А тут трэба зачыніць і закрыць гэтую і адкрыць вось гэтую. Но, значыць, наадварот. What do these shutters do? Да нічога яны не робяць. What a weird way to lock something up. Хоба. Ага. Джесі. За люстерком. Wait, that didn't sound right. Yeah, that's not good. А што, калі тут... А, тут нават націснуць нічога нельга. Жаль. Нешта ляжыць.
Peter, I'm just going to snare, scared out to do. You're my mouth on this. Next, right ears. He, them scarf, but not cedar. He draw, I'm just going to catch bus. He's the messenger, scare and merle fear me. What? I can't understand you. You need to listen. I saw something in there. There is something inside. You need to lock down the mirror. Sir, right off the sister, how she keeps it. Me, I'm not last sassy, so I as if say, Peter, I'm just Why are you talking like that? What's wrong with you? All of you? There's something in that fucking mirror. Snatch the light knock. You're not south the next set. Figure out the name of the around. The machine looks got much better, but skin or in the moving earth to retire. Pain looks at the cafe, the kid. I'm Miss Lucassi with you. Ну, докладно. Размаўляе задам наперад, але ў гэтым люстэркі нешта ёсць. Жырскі кот. Угу. Ну і тут таксама замест надпісаў адлюстраванне гэтых надпісаў. Угу. Did you see that? Someone's in there. Де? Тут? Hurry, Nano Master. Рейтрейсинг. Надеюсь, саш проверь. Угу. Толькі не кажыце, што каб прайсці трэба ўключыць рейтрейсинг. О, а тут знішчаная гэтая. А, ці там яна таксама была знішчаная. Ага. Яна перамясцілася сюды. That's not good. 3. Зараз. Ну, зараз яна будзе ў 4. Там было 2, тут 4. Ну, дакладна, дакладна. Давайте гэтую крапату ўжо не трэба рабіць. Угу. Угу. Нічого не розумію, може под тим... Ах ти ж. А! Ей! Ха-ха! Но пошло хутка. Только не кажется, что зараз з самого початку треба буде бегать за ёй. Ага. Нават не з самого початку, аж ну адсюль. Ну, конечно. Нема чого робити. Головне, що все тут заховалося. А, і там уже. Тут уже одразу биться, наскільки я розумію, не? Так. Скажите, як лечиться?
Стой там, не рухайся. Ау! Эй! Пф, конечно. Jeszcze ракетой. Но... Давайте może jeszcze wisiać. Polepszyć energię recovery, no. Może warto to potem zrobić. Zaraz jeszcze niekілька спроб. Так się інакше ту Джесі з люстерки забить. Сподіваюся, варто. Дали бы здоровье где-нибудь. Но спробуем вось гэткі спосаб. Nothing but a pale imitation. Но гэта толькі траціна. Здоровье, чаго ты? Она з'явілася недзе? Дзе? Another one? Не, гэта тая самая. Упс. Да ты? Паскудство якое. Що ж, страшно долу істи за здоров'ям.
чакаць. Все ж таки вельмі мало здароўя надае. Могло б валіцца і больш, калі шчыра. Дзе? Як я кудысьці там у стравы не ведаю. Куды там нічога не было. Лук нейкі можа, так? Ну, зараз мне нават не сорамна, што я гэткімі тактыкамі карыстаюся. Так, ну, по-тихому, по-тихому. Больше ці меньше где. Это там Джесси. Ха! Амаль. Вертайся. Вертайся. Па! Облетела. Ой, зараз з самого початку не. Не. Не хочу, бо... Колькі? 10 минут на один гэты бой ідзе? Не. Не. Потым. Ну і тут нам до гэтага... Там былі. Тут? А, не, вось тут. Транзітны калідор. Яшчэ ведаю, што пасля таго, як гэта гульня скончыцца, можна будзе працягваць гуляць. Таму да гэтага босса Джейсі яшчэ вернемся. Спачатку паглядзець, што тут. А, ну окей. Яшчэ сабярэм. А, я не хочу. Major targets. Не паспеў. Не паспеў? Зараз цікава, ці будзе яно там, ці... Трэба будзе неяк... Ну, гэтую скрынку цапаць. Давай, грузись.
Ага. Скринка адкрытая. Матэрыялаў няма. Цудоўна сапсаваў усё сабе. Чога не скажаш. Уф. Скажи по сюжеце, каб. Ага. На, лови. Лови ворога, ворог. There's gotta be a way to rotate these tracks. Maybe there's a control panel nearby. Так, може. Ой, там на долі гети. Угу. А гэта куды вядзе? Абрацаецца. Won't rotate. Something's blocking it. Чакайце, тут яшчэ дзверы былі. О? Воин не хоча. Хто йому перешкоджає? Закладочні гети ось почвари. А ось гети може. Зараз тільки. З іншого боку, там я вже зняв. Пам'ятається, коли почалася бойка. Ага. Гэта пхаць не абавязкова, не? А вот не магу. Ідзем глядзець, як усё гэта пачалося. Ordinary Altered World Event. Я б сховав тут нейку скринку, може. Ага. О! Ну, гэта пачвара. Ведаеце вы, хто зараз загіне? І там заблокаванае ўсё.
Колькі у яе здароўя. У гэтай пачвары. Дам краху. Далі. І так дастаткова чырвона, яшчэ праз гэтае пашкоджанне. Горш за босаў. Не гэткую скрынку я чакаў, калі шчыра. Тут другой няма. Ось і скрынка. Так, Health Recovery. Можа потым, калі зноў буду біцца з Трейсі другой. Можа будзе патрэбна, а так... Поляцім. Ладно. Не вельмі патрэбны. І... Так. Ну, а не будзе электрычнасці, но гэта дакладна. Так. Адзін гэты жоўты куб патрэбны. А, ось он. Ось. Может там дзверы? Не. Не открыліся. Ой. Зато і ліфт прыехаў. Вязі нас по сюжэце ліфт. Ага. А, гэта яшчэ і мы... Mission Alert. І зараз нам ад самага чекпоінта сюды перці. Дзякуй, гульня. Дзякуй. Гэтая дадатковая місія так патрэбная. Я ж без іх жыць не магу. І досыць ужо лагаць. Гульня сёння. Радуе. Калі прыйдзецца зноў біцца з гэтым вычварэнствам вось тут. Я не хочу. Окей. Дякую. Хоць гэта. Тут нешта. Выдавала дзіўны гук. Я не ведаю, што гэта было, і туды хіба патрапіць нельга. А? Ну, пагналі. Зараз спадзяюся, гэтых
Спецыяльных цэляў не будзе, таму будзе лягчэй. Спецыяльных цэляў няма, а ворагі такія самыя. Яшчэ і гэты. І што? На табе крэслам, на табе кулю. Так, ты хто? А, ты гэта спецыяльны. Не такі ўжо і спецыяльны. А вось хіба мы там, куды я хацеў патрапіць. А там ты хто? З'явіўся. А? Это тое самае. Доўнае нічога. You're listening to America Overnight, celebrating 29 years, shining a light. Є, America Overnight. Тое, што мы чулі на самым пачатку. Here's our first caller. Hi. What I'm about to tell you, if they found out, I don't know what would happen. If who? Дякую. There is a curious correlation with the yet unknowable forces intruding upon our world, in the form of altered world events. These forces gravitate toward archetypal objects, a gun, a television, a supposedly haunted house. So clearly humanity affects this process. Our collective unconscious is a map of sorts. We hold the key, but we don't know how to use it. We create these archetypes through everyday life, popular culture, urban legends, but we are observing and influencing a complicated system in action. We can change the likelihood of something being a receptacle for these forces just by thinking about it. But we haven't found a method to control the outcome. And yet, there's something unique in us, in our dreams, in the conceptual reality with power, with our minds. What's the cause and what's the effect? Are we the starting point or just a necessary evil in this? A byproduct, a reflection, a projection? We'll struggle to find the answers to these hard questions, or die trying. О, уже пейдж. Добре. А, тут я уже був. Ага. І треба. Annual evaluation of Dylan Faden, formerly P6, performed by Dr. Carl Levon. The questions asked here correspond to the 5th iteration of the Gunner's psychological assessment. Are you ready, Dylan? Let's begin then. In a single word, describe the world around you. Where's Casper? Dr. Darling is out of the building today. He's never out. He didn't want to come, did he? He never visits, not since Roberts. После забойства. My fault. I couldn't control it yet, but I can now. I learned. Will you tell him?
In a single word, describe the world around you. A prison. A cold, empty prison. Not even a poster on the wall. What is the next number in the sequence 3, 6, 9, 12, 15? 18. What day is it today? How the hell would I know? It's not like you give me a calendar. You find a rabbit in the woods. It is breathing, but not moving. You cannot see any blood. What do you do? Leave it. Expand on that. It doesn't matter. The rabbit's not real. None of it's real. What day is it today? Do you enjoy asking people questions that can't be answered? Is this what gets you up in the morning? What you dreamed of doing as a scared, stupid little girl? Can you describe a dog to me? In ordinary, we had a friend. Nosebleed Neil. And when it all went crazy, you know what I mean. Nosebleed Neil turned into a dog. Or something like a dog. What day is it tomorrow? Fuck off! I don't know! There is no calendar! How can I fucking know? Dylan, calm down. Fuck you! Fuck you and fuck Casper! Hey! Are you watching this, you old fuck? Did you send your bitch because you're too scared of me? Where is Casper? Security, get a team in here. I need... Ай, малачиночка наш брат. Забіў яшчэ і гэтую Карлу. Хіба слухаць было трэба вось зараз. Але нішто не перашкаджае. Гэтых гукаў. Эйчы, першы, ужо ёсць першы, другі, чацвёрты. Let's see what they have on ordinary. It's all here. Our home, our school, the woods, the dump. Добра, пакуль што нічога нішчыць не буду. Я яшчэ паспею. Упс. Пейдж 3. А, ось він і стейдж 1, стейдж 2. А, гэта як яно распаўсюджвалася? Цудоўна. Цікава. Сур'ёзна. Конечно, сур'ёзна. Як же без гэтага? Ідзе? На броне. Упс, я яго пульнуў наперад. Go, go, Power Rangers! І досить уже? Знищили весь мой город. We found the slide projector in the dump outside town. Did they recreate that too? Is that where they keep it? Ось тут. Орденер дамп. Угу. Яшчэ один транзитный коридор. Яшчэ один тарнтейбл гэты. Мост. Одно место, You каб mentioned a посыпаць. poem.
last time we talked. By Thomas Zane? Yes. Ah, Beyond gracious. shadow you settle for, there's a miracle illuminated. I looked the poem up. Only I couldn't find any poet by that name. I did find a European filmmaker who moved here in the 60s, named Thomas Zane. What? I don't No matter. It suits you very well. The poem. How you see things. Maybe you wrote it yourself. I didn't. No matter. You've said a few times that you feel like there's a piece of you missing. Can we talk about that? Okay. Yeah, it's this. I feel an emptiness, a yearning for something that I think I lost. It's natural for you to feel that way. Your brother and your parents are dead. No, Ooh. no. Dylan's not dead. Угу. Брат That's жив. not even it. You're referring to the imaginary friend from your childhood? Polaris. She's come back. After a long time, she's calling me. In a dream I saw, she showed me things. Jesse, It felt more real than anything. As real as what happened in Ordinary. the industrial accident in your hometown that you believe Polaris caused. No, it wasn't an accident. There was no industrial accident, and Polaris didn't cause it. She saved me and Dylan. Jesse, No! It was a cover-up. The government knows about it. There were agents there. Agents from... I don't know exactly, but they took Dylan. I'll find them. I won't stop looking. Polaris wants me to go to New York. There's a building there. I have to leave soon. I have to be there at a very specific time. Something hugely important is going to happen. Ну, застрелиться директор. you know we can't let you go until you're well. And that begins by understanding what's real and what's imagined. Єй. Гэта ти усього собі уявляєш, Джесі. І зараз нічого не відбувається. Татки. Було ні. Яка музика. Moved the whole landfill here in the middle of New York, and nobody saw a thing. Pretty Магія. unbelievable. Но, магія не така. Знову будем биться, відчуваю. Больше скакать долго я не буду. Ой, подобно на той, где мы уже были. Подобно на той покою, яким тримали Дилана. Вельми подобно. Но... Один у один, бо глядите на вот гэтыя... Дёрки. Гэтую тактыку я даведаўся падчас бою у старце. Там визжить. Конечно, там червоная.
А! Откуль, откуль? Откуль стільки пошкоджень прийшло? Ви чого? Я ще один з'явився. Угу. Заражайся уже худшей. Одинная зброя якая. Хоч щось робить. О, допомагай, давай. Там сховався офіцер. Ох. Добре, що я зараз можу ими кидатися. Гульня, досить лагать, коли ласка. Мобільна лабораторія, а гэтага Дарлінга нема. Піц. Effective immediately. I'm setting up a new department. Dimensional research in the research sector. Transferring the slide projector there. That's where my focus will be now. The ordinary site remains as is. We'll be back to... I don't know when. Darling took the projector to the research sector. He dedicated a whole area to it, so he knew it was important. Dimensional research. That's where we go next. Финская танго. А гэты будзе наш улюбёны прибиральшчык. Так, а нельга отсюда куда-нибудь пройти? А, вось некая. Где? Тык. О, яшчэ один тарнтейбл гэты. І гэта той самы, гэта той самы. Як прыемна. Купляйся. Так, 3. Хай будзе. О! Одразу можна. Окей. Треба у ресерч. І так, і хіба яно буде... Так. Що нам каже? Ashtray Base. Research. Як туди потрапить? Не. Психология, так. Парапсихология. Может, будет центральное нечто.
Але шчыра я не памятаю, дзе яно было, але памятаю, што калі зваліцца там зусім долу, будуць ворагі. Ось сюди, калі зваліцца. Угу. Нешта мне падказвае, што вось іх. А дакладна нам не туды. Нешта мне падказвае, што не. О, нешта. Нешта абмінуў. О. А. BlackRock Analysis. Канешне, трэба гэта пачытаць. Мы ўжо былі, наколькі я памятаю. Там таксама. А вось тут. Там быў нейкі Poets of the Fall, ці гэта навязанне да аўтараў саундтрэка да Alan Wake. Гэткае пытанне мяне турбуе. Так, Collectibles. Мультимедыя. Darling Presentation не. Recording не. Miracle Overnight не. Music. Copyright claim. Не, дякую. Угу, яны даставалі цю песню. Гэта тэкст хіба? Добра гэтым. Добра гурту Poets of the Fall. Калі што рэкамендую. Неблагі гурт. І? Ну, шукаем, як патрапіць да гэтага эштрэй парапсіхалогія. Не. Нам трэба ось. Ты хіба? Як? О. Куди? Ні? Из вороги отрадились, конечно. Эй, ты! Ну ось. Дайте, може, до гори треба. Опа.
Я вже був. Іди. На тебе твоего сябра. А, ты с гатлингом, а не с гранатами. Гранатами твоими бы. Там бы и наелся. Дайте мне там уже полепшення до этой зброї. І я успокоюся. Їх занадто шмат. А, шпурляй, коли хочеш. А ти не кричи. Янка червоний. Dimensional Research. Вау, вау. Вау, вау. Вау, вау. Паглядзім, што змянілася ў гэтым лабірынце. О! Broken. How many dead ends can this place have? We need to find Ati. Ну, прибиральщик. Прийшов прибирати лабіринт. Чудово. Так, Astral Construct. Нічого нового не відблокувалося, так? Нешта мені починає здаватися, що треба полепшити решту кап. Давайте нечто далее. Ну давайте головный, ну вот, пистолетик наш. Fast travel. Добро. Без fast travel пить. Damage, levitation. Ага, только хочу damage, levitation. О, хочу damage. Гэтага Аці трэба шукаць тут. У лабірынце ці у ягоным офісе, які мы бачылі. Пробач, Аці, я тут цябе крыху. Разумею, не у лабірынце. А дзе он там быў? Не ў экзекутив. Ладно. Там невядома што. Там невядома што. Вось, Janitor's Office. А, ён у мяне нават падказвае. Installation. Ось атрымаецца знайсці яго дастаткова хутка. Боже, наколькі тут усяго. Так, я це... Офіс прибиральщика, ён... Не... Где тут мусить бути?
Ага. Гэта хіба ратунак гэтых працаўнікоў. Ах ты, пачвара. На. Так. Vicious ranger buddies. I should find the others. Ага. Гэта наша місія була. Ось, офіс прибиральщика. Не сюди. І не туди хіба. Так, ось сюди. Аті. О, божух, наколькі тут квестів додаткових. Розмовляти з рослинами. Давай, наступне. Давай наступне. Занадто хутко взяв. Не покаже. Окей. Так, порозмовляти з рослинами. З рослинами. Прибрати гэтую лесенцію. Мох. Прачысціць засор. І гэты нам таксама не пакажуць, таму яшчэ больш. No Ahti. Where is he? Now this boy left, said the son of Annikki Tähti. My assistant will keep work in the glove and the house standing. Lomille lomps, holiday humps. How can anyone even get out of here while the building's sealed? Let alone go on a holiday. Ну як? У гэтай Аці нешта незвычайны чалавек, можа ён у гэтым атэлі і жыве? Видите, як 2 рази можна біць яго. О! На! Доўне ўменне. Так, ну я бачу, дзе там была заблокаваная гэтая... Заблокаваны праход, заблокаваныя дзверы, вось. І зараз адкрыліся пасля таго, як я кончыў. Няўжо гэта? Чакайце. Ага, coolant pumps. З гэтага coolant pumps можна патрапіць сюды. Гэта ўвогуле нешта па-за мапай. Не? Нельга? А, няўжо туды трэба было. Так, было трэба туды, а вось Аці нас кліча. Бач, Аці. Major Targets яшчэ failed. Ужухну. На гэтай дадатковай місіі, можа потым, калі будзе жаданне скончыць гульню на 100%. Гэта буду допраходзіць. О, я магу і гэтымі кідацца. Ага. Выдатна.
Я ведаю, Аті, не можеш не підказувати. І так сумно робиться. Ти ж на локаціях, а я не. Зараз так. Ось это секретная миссия. Ялами. Активность шутов. На мапе яно. Не, глядите, на мапе это не яно. Воголя. Инка. Перед тем, як пойдем туди, куди нас кличе гэты прибиральщик. Глядим, что може тут. 2 рази. Прихожусь. О! Что? Видите? Центр. Радио. Радио. О. Кулант плант, чекайте. Нас тут ще не було? Як я бачу, ні. І там узровень потрібно. Mold's gotten in here too? All right. Let's get clean, she said, cocking her gun. Окей, гэта было хутка. Адказ на пытанне, ці трэба ісці. Біцца з гэтымі 6-го ўзроўня, калі гэта былі 5-го ці 4-го якога. Mold's gotten in here too? All right. Let's get clean, she said, cocking her gun. І хто? Моцно б'ють. Хіба не треба з ними увогуле біться по бягу. Бо я вже зауважив, куди йти треба. Не питайте. Mold's gotten in here too? All right. Let's get clean, she said, cocking her gun. Угу. Illalla tuuli heikkenee. Utuista. Сюди. Ja lounaan välistä tuulta 5–12. Ajoittain noin. Ja illalla suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 4–6 sekunnissa. Yöstä alkaen tuuli suuntaan. Selkämeren eteläosa 6–10 metriä sekunnissa. Radio. Väliaikaisesti tyyntyy. Hyvä näky. Selkämeren pohjoisosa, merenkurkku ja perämeri suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 3–6 metriä sekunnissa. Hyvä näky. Sää rannikkoasemilla tänään kello 11. Что, знищили гэтую расліну, ці што? 16 градусов. Но.
А, Kutua. Näkyvyys yli 20 kilometriä. Kalvoda Grund 15. так, а нельга сюди? А сюди й треба. А туди? Угу. А сюди не треба. Новая некая местина. А, знов копальня? Но мы уже тут были. Угу. Так, ладно, мы тут уже были. Регенерую енергію. Так, якщо ви бачите, скільки я є. Чекаємо поки що. Я не хочу с вами биться. Ха, тоже мне. Ну і зараз потрапимо ось в той і названий покой. Цю містину. І локацію. Restricted area. Межована некая местинка. Угу. Наверное, так. Ой, боже, наверное, так и зовется. Треба ж побігати, усього поглядеть. Ні. Хіба ось він стоїть, цей ворог. А, ти не... Ні. Уявилося, що це звичайний чоловік. І стріляє. Каб мне цікавей было оно. Да. Життя дає мені лимон. Пайшов ти. Ведаєш? А як ти ставишся ось до гэтага подарунка? Не сподобалося. На. Такий був приємний гук. Угу. Давай, давай, стріляй я ще раз. Стріляю у ворогів. Хто там, а, знову гати? Таусти. Ах ти ж, я ще кольки. А! Так, толстому треба ось гата.
Иди сюда. Дякую. О, зараз гэтага товстяка і... натягнем. Так, ну что? Побили мяне. Нядрэнна? Неяк уратаваўся. Вытрываў. Пагнали, фінскае танго. Танчым, танчым. Що гэта ледзьве рухаюся? Unmapped area. Мясціна без мапы. Фінскія спевы, павольнае перамяшчэнне. Зараз нешта мусіць адбыцца. Я ўжо бачу, куды трэба заціскаць. Не. Не? Здаецца, што яно знікла. Танго героя. Дякую. Оу. А, гэта... Ну, бачыце, гэта не трэба націскаць, трэба проста бегчы. There's something up ahead. Do you see it? Що там? Чому баня? Пиво п'є. Samma på svenska. Hey, girl. For a fin. Holidays holy. Ahti? Did you miss me? Did you have peace in your song? Yes. No. Bark don't make a wound. You did good. Take my cassette player. You can borrow it. The song is a present from my friends to you. It will get you through the maze so you can do your job. Магічне... That really just happened? Магічний касетний плеєр і Of course, Daddy навушники. gave me his cassette player. Полярис. Me through the maze, huh? Місія Полярис. Always has the keys. А. Білки. 4 пункти. Так. Ну що, пошкодження обов'язково. Там яшчэ. А больш нічога, хіба акрамя ось гэтага маецца.
Ай. Ну нешта мне не вельмі хочется. Ідзем па сюжэце, калі што, прыдумаю што-небудзь з... з дадатковымі гэтымі місіямі потым, як у... Ну, канешне, як у Sinking City, які ўсё яшчэ будуць дадатковыя місіі. Не на стрымах, на канале, але не зараз. Не, калі ласачка, толькі не трэба мне copyright claim праз гэта рабіць. Звычайныя дзверы. Ну гэта ўжо крыху Doom нагадвае. Толькі са словамі музыка. А гэта зноў Poise of the Fall? Ну гэта дакладна copyright claim. Таму прабачце, калі вы бачыце рэкламу. І хто? Ўжо не хапае месца. Ты хто? Увогуле, што за мод? Projectile Speed. Прабачце, маленькі перапыначак у нашай гэтай. Менш меру вось так зрабіць. Бо на гэты шатер занадта мат. Боже мой, якая психоделика. Ось туди. А далей? Ага, оно... Что робится? Я не ведаю, что робится, я ведаю, что отбудется пасля гэтага. Не ў гульне, а... на ютубе. Так. На табе. Твоим сябром яшчэ раз. Чого ви так раптовно перетворилися у 6-й узровень? Ей! Потрапив.
Хто там? А що ніхто стріляє? Дум! Аж ну хочеться погулять. Гета. Бля, отшапися со своїми місіями, тут занадто приємно. Ага. І куди зараз? Ага. А, треба повзти, окей. О! Сюди? Це як? Ні, ось туди хіба, так. Головным плюсом Copyright Claim будет то, что я доведусь, что это была за песня. That was awesome. Projector. The expedition into Slidescape 36. What Darling brought back changed everything. Conventional Research. Нельзя сюда. Это ло с броней. Yeah, you want me here. Finding the projector was how this all began. What started in ordinary ends here. You, me, Dylan. We've all come full circle. Зрозуміємо, откуль гэты іс прийшов, чому супроць яго б'ється. Так ці інакш, це забувся, як її забудь. Мела. Поляріс. Яка я помила. Так, на мапі оно де? А, это новая местина. Ой, хіба буде босс. Бо там что величезное на мапе. Величезное и круглое. Да иди ты. There was a doorway here. To where Dylan and I went, where the projector took us, where we met you. The Bureau opened the same door here, but there's just an echo now. Are you close? Just on the other side? Угу. Але гэта виглядає як вотче. Чи... Виглядає не як Поляріс, а як гэта хіс. Ага. Нешта трэба зрабіць, ці што гэта? Што гэта было ўвогуле? Які гук. Уф. О, разумею. А тут что?
Ринка. Ні? Виглядає як чекпоінт, але... The projector's not here. Ха, Moved again. чудово. What did Darling do with it? I've got to find out. Dylan's sister burned the rest in ordinary before we could intercept. The text on it, color slide film, this side towards screen, and the number 36. The topography of Slidescape 36 bears deep wave marks. On the slide and in the distance, there's a formation of 5 pillars like crude, outstretched fingers. There were casualties on our first expedition. Communication is an issue. There is no sound there, as if you've gone deaf. And radios don't work. Correction, a resonance from an unknown source in part within the range of audible frequency. It acts in unpredictable ways, causing feedback loops that can tear you apart. Trench insists he heard something else. Made his ears bleed. Our equipment found no evidence of anything beyond the primary resonance. Trench's medical tests showed nothing amiss. Знов? The projected image from each slide is a physical portal into another dimension. А, ну это він уже казав, ми чули про зив. Dylan's sister burned the rest in ordinary before we could intercept. The text on it, color slide film. Ну, ось. Слайд, бла-бла. Так, это куди? Туди ж. Зараз це буде ліфт той, який ми бачили. О, ось він. Хе-хе. А, і він не працює. Што гэта лабараторыя гэтага Дарлінга? Тэсты. На гэта ізаляванне якое. Ага. Ведаю, што... Хотел сказать, что пакуль што не хочу рабіць, але... Того не засталося. Так, раз, два. А, не хапае адна. Expedition 3. We located the source of the resonance in Slidescape 36. It is an entity, a living organism of a considerable mass. I've named it Hedron based on its physical shape. Hedron. We built a Was container that for it. you? Did he bring you here? Is that why you brought me here? Ага. You're here. І вся гэта тэхналогія працуе You're на here. захопленай They have. жывёліне? I know you. I remember her from Ordinary. I thought I'd never see you again. Hang on, I'm coming.
Уф, нешта мне подказвае, што дайсці туды будзе не вельмі проста. Так, а можа тут есть трэця гэта? Экспедыцыя, бо мы бачылі пакуль што толькі... Ага. А, першую і трэцюю. Опа. Придется биться. Through here? You are coming through so strong. Darling used this HRA to lock the door. I have to rip it off to get in. Are you sure? Okay, I'll be there. Hang on. Ну, інших варіантів у нас немає, тому... Это ж не тая гульня, дзе трэба прымаць рашэнні нейкія. Hi. Дай. I made it. The hole in your room is a hole in you. You came and we let you into the hole in you! You have always been here. The only child. A copy of a copy of a copy! No. Why did you... This was a mistake. Ага. Нічого не розумію. Так, добре, спочатку треба їх знищити. Што? Гэта бюро хацела, каб гэты хіс прыйшоў, ці што? Бо навошта яна накіравала гэтай прамяні? А гэта афіцер? Добрае пытанне. Ты. Лятаюць. Як вялікая малекула. Шапіся. Где вы там? Оу! Кого вы такие эмоционные, подкажите? Где? Тримай. Ух! Апошний? Гэты талерка подорожниковая. Ого, полетел. Не полетел? Узняўся толькі что? Нейкая кпіна гэта ўжо. Осторожнее.
Ці знішчу я гэтую сферу. Сферу знішчу. Так. Вы гэтага... Забить будем. Ракетами будем давать настрой. О, чекай, чекай, не убегай. Стой ты! Якое сраное кіраванне. Конечно, гэта не апошні, гэта будзе працягвацца яшчэ паўгадзіны. Нешта там. Ага. Так. Кресло поверх... у паветры, так. Добре. О, ну конечно, яшчэ говно з гранатамі. Гульня, досыць лагаць, калі ласка. Добра, што так добра ўсё бачна, калі мала здароўя, бо у гэты ж моманты не трэба нікуды глядзець, ты адпачываеш. Ага. Гэта таксама цудоўна. Ну што, калі з самага пачатку я на гэтым скончу, бо як з гэтай Джесі адно і тое рабіць 1000 разоў. Зараз паглядзім. Не, глядзіце, яно хіба будзе па 3. Мы 3 вось ужо зрабілі. Раз. Рабіць яшчэ 3. Стреляй. Джесси, конечно, навошта ставить у прыярытэт ракеты? Можна ж подлогу ламаць. Я не разумею гэту гульню. Ці творцы спадзяюцца, што я
свой. Збираємо здоров'я. Потрихати. А кольки я зробив попередній раз? 2? 3. Не, ну доклада не 3. Так, еще можно было этим стрелять, не заразивши цалком. Головне би була зброя, так. Угу. Трохи інша тактика, але... Тут що показує, що... Має право на життя. Давай, регенеруйся. Загинь. Ти, конечно, так само загинь, давай. Ще? Навіть здоров'я не стратив. Все. Як відрізнюються перша спроба і друга спроба? Ну. Снайпер. Там гета досить. І ще буде третя, я вже бачу. Може навіть більше. Хоча вже вище нема куди. Там хіба тільки третя. Отдайте мне камеру. Камеру отдайте, дякую. Угу. Я там гляджу, что и сховаться негде. Ух. На. Это я и кажу. Я не хочу робити усё з самого початку. А, тоже мне. Ты откуда? Я что, отродился тут, или что? Так, ты. На.
Угу. Ага. Вельмі справядлівы бой. Ну, хіба вось тактика. Треба ў іх абоіх збіваць іхнія гэтыя наладаванні сваімі атакамі. Гульня, іди ў сраку. Шчыра. З усяго сэрца. Гэта не бой з босам, гэта гаўно з носам, но... Яшчэ, конечно, мне ж было мало. Так, ты адкуль узяўся? Трэба адшукаць здароўе. Эх, так, это нейкая кпіна, вы задралі ўжо. Яшчэ крэсла. Калена захавала наш прагрэс з гэтымі двумя тымі, якія мы зрабілі пасля першых трох. Можна будзе гуляць далей, калі інакш. Но будзе цяжка. І, конечно, не. Зараз. Energy recovery. Recovery. Не ведаю, але вось эфектыўнасць. Эфектыўнасць 17. 17. Окей.
О, нешта мне падказвае, што ўсё ж такі гэтым мы карысталіся значна больш. Прабачце за то, што я нервуюся, бо самі бачыце, што нешта. Але цудоўны выраз нарадзіўся з гэтага. Ну што, другі там ідзе, не? Куди він побіг? А адкуль я там гэты на крэсле? Конечно, трэба было страціць здароўе, бо надта лёгка ж гуляецца. Яшчэ свя, а не гэта. Не падыходзь сюды. Гэта не падабаецца. А можа паспрабаваць пісталецікам біцца? Зараз гэта першыя два моманты ідуць хутчэй. Ты... А. Гэта нейкая кпіна? Раней іх не было. Навошта зноў адрадзіліся гэтыя? Што гэта за кпіна? Як гэта бесіць.
Ну вось. Менавіта гэта хочацца сказаць творцам гульні, ад'ебіцеся. Дайце камеру. Ну і што, зараз самы непрыемны момант. Тактика. Ага. І адсюль я їх нават біць не магу. А от адсюль магу. Регенеруйся. Головне не звалиться. Ой, головне не звалиться. Угу. Зараз засталіся. Ён телепортаваўся сюды. Зваліўся і загінуў, божух, на чаго ты ідзеш наперад, бляха дурная. Як я не потрапіў. Растлумачце ім. Досыць бегаць. Месца ўсё. Пакладзі. Все. Перезаражайся, перезаражайся, перезаражайся. Забывся, чим користаюся. Знову я гэтую памылку рабіць не буду. Колькі іх там? 2! Цудоўна! Гульня ж занадта лёгкая. Яшчэ гэты моцны нейкі. Вось гэтым разам ён не
Як яны моцна б'юць, я не разумею. Што у вас там за кулі такія? Дзе гэты моцны? Вось ты. Палашэнне. А. 15 хвілін на гэта пайшло. Зараз будзе яшчэ адна, я гэтага кубка застрэлюся. Ну хіба не, так. Час на заточны напой. Святкуем. Тут уже модифікацыі няма куды браць, але гэты шатр мне не патрэбны, але ўсё ж таки прачысціць. Так. Угу. Угу. Еть. Уф, добре, зараз хвилинка, каб привести дыханне, бо нешта нішчу усе блакітнае і ніжэй. А, так, гэта блакітнае. Сі. Давай, давай. 90 тысяч гэтага самага. Так. Як да гэтай? А, разумею. Да гэтага гульня рыхтавала нас весь час у гэтых мясцінах з пірамідай. Poster comes down and there's nothing there. It's just the cell and death. I was wrong. There was never anything there. Hello? Polaris, are you there? Please. You can't be so let me sleep. Please. I just want to sleep. Now, let me sleep. You are a worm through time. The thunder song distorts you. Happiness comes. White pearls below. А? She's the one makes me feel these ways. He's the one needs some rays. Can't stand to feel, hate to feel, gone insane. Hijack a plane. Don't push me, 'cause I'm close to the edge. I'm trying hard to lose my head. Can't hardly breathe. I've been insane. Just my Поспіхаў Ютубу з гэтым. Угу. Federal Bureau of Control, how may I help you? I need those field reports typed up and in management's hands first thing tomorrow. Bureau's the best at what it does.
protecting everyday Americans from foreign threats. There's the new girl, standing around daydreaming when she should be getting work done. Who the hell does she think she is? The director? You're late. I am so sorry. I'm new here. Fine. Get out of here. My pleasure. I've got nothing more for you. Thank you. Thank you. Ну, гэта даклада не сапраўды адбываецца, бо мы ўжо дырэктар. Don't let it go to your head. Let me know if you need anything else. You're dismissed. Thank you for giving me a chance. No, he's not in. No, not today. Повна додаткова місія. Ці гэта насамрэч яна фабулярная, нават не дадатковая. Yes, sir. Glad to be of assistance. Яшчэ лісты гэтыя. I'm sorry. Давай. І сюди. I'll do it immediately. Давай. Гэта будзе бясконца? О, гэта... Як я там? Поуп? Хелен яна ці як? Окей, трэба сабраць усе гэтыя вось кубачкі. Націскаць усе вось гэтыя апараты. О, ну будзе нам занятак на бліжэйшыя 20 хвілін. Калі гэта вось рутына не прапануе дадатковае заканчэнне, я буду, мягка кажучы, раз'юшаны, бо папярэдняя бойка з босам была падобная на бойку з босам. Новая. Хто дырэктар? Яшчэ гэта? Так, окей. Что-нибудь есть? Нет, тут запрещено. О! А, чакайце, яны зноў з'явіліся. Дакладна гэтае самае. I'll take care of it. The nerve of this woman. Who does she think she is? Офіс директора. Клавіша. Ага, яшчэ адзін доказ, што гэта зусім не сапраўдны свет. Так, а дзе офіс дырэктара?
Ай, лати у сраку. О, офіс директора. Ти хто? Окей. Текстури. Ха-ха. Мак-мак. Тут. Ага. Are you sure you are not lost? Maybe you can find yourself in the director's office. Дякувати. Oh, great. I was just waiting for my mail. Please, take the outgoing mail as well. Thank you. What is happening? I don't like this. No, this isn't me. I'm not me. I can't. Why can't I feel you? Oh, I've forgotten something. I can't think. Oh, I'm lost. Oh, where are you? I can't feel anything. I don't want to be alone here. Where am I? What is this? Why won't it end? Wake up, please. I want to go home. Угу. Зараз навіть гити працівники. Зникають. Окей, так. Пайшла ти. Тут треба кожну по разу виконати, чи що? Ага. Окей. Що відбувається? Поштою. О. Ікс. Зараз. Так, ладно, треба усього по одному зробити, не? О. А, ні, я новость уже пишіть. Зараз застрелим брата, чи що? Ти хто? А, гети. Аховник і наглядальщик за... You should keep trying. You are getting closer. I need to go inside. I need to keep moving. А мені треба зробити скріншот. Зроблено. О! Ви навіть не бачите, що я зробив скріншот. Удобно. Нарешті гульня дала раду. I won't let them win. That's how it happened. The Hiss got Trench first. He turned on the projector. He let them in. I have to remember the Hiss. The Hiss is the enemy. This is all inside my head. The Hiss burrowing in. I'm trapped in here. They're taking over.
Ah. I need to get to Trench's office. What am I doing? I will fight this. I will find a way to Ah. Welcome back. I knew I chose a good assistant. Гэта Полярис. Гэта... О! I need my gun. You are a worm through time. The Thunder Soul distorts you. I know what I must do. Start at the beginning. I should have seen it earlier. This is my mess to clean up. My fight. No one else's. Ciao. I am the director. Hello, this is Dr. Casper Darling. I have a classified message for the director of the Federal Bureau of Control. I have sad news. Hedron is gone now, but it was not a source. It was a catalyst. Do you understand? You must go to my office, the Endgame. It will be revealed. Окей. Ага, ага. О! Ей! Это же мы. А дзе шукаць ягоны офіс? Директор з офіс. А? А? І не за тут мусить бути, так? На першому поверсі може. А, ну і тут. Є другі. Central Affairs. Central Executive. Це значить 6, 5. Запись. Ага. Это яшчэ музычны гэты апарат, і мы не краналі. Central Executive. Не. Мак-мак. Ну, Executive Affairs. Это тут. О! Добре. Ясно. Ага. Іць. Хіба у гэтым, з рейтрейсінгам гэта падлога выглядае цудоўна. Не только... Dead, I can't feel you. I can't... This is what Dylan wanted all along. But there is something. I can feel it, but I don't know what. The motel is a place of power, of change, a place to pass through, connecting everything. This is a dream inside my head. Why shouldn't it take me anywhere I want to go?
О, а, ні, це ми тут з'явились. Really? Я ведаю, што адзіны варыянт гэта звар'яцець у гэткіх абставінах, таму яшчэ адзін, канешне, капірайт. Коли ім будзе, але? Grow brighter around one constant. They revolve. Hedron is dead. You're alive here in me. Maybe Hedron put you in our heads when we met her. Maybe you were always there. And she was just trying to teach me how to trigger you. Maybe I'll never understand. Maybe I don't need to. Trench was the first to be corrupted by the Hiss. Slowly, over the years. His need for control only made it worse. It was Trench who took the projector to the nostalgia department. He opened the door to the Hiss. Just like that. With Hedron dead, the Hiss tried to corrupt me too. But I'm stronger than them. We're stronger. They're waiting. They'll try to stop us. Ага, бо я нешта не ведаю, а ці была там магчымасць абраць іншыя дзверы. My sister had this dream. Bad dream. And the whole world was dreaming with her. Dylan? She convinced herself that she was awake. She's always been stubborn. I knew I had to end her dream. I had to wake her up. I had to rip down the poster she'd been staring at. Cut off her eyelids to make her see. To save her. Оттять мне веки. Дякую, братья. Ты долбень. I know he's still there somewhere. Locked inside. I know, because that's how it was for me. А? Тридцать 39 узровень. Але і нам додалі моцы, про што яны казалі ў гэтым паведамленні. Ды.
крыху хвалююся, што з імі не варта біцца. Окей. Хочу сказать, что усё, але не усё. Да и вы откуль беретесь? Ще? Чекайте. Не, ну туди я навряд ці потраплю. Оце своїми здольностями. Ах ты ж паскуда. Так, хвилинка спокою, что отбывается? О! Будуецца гэтая сцежачка да піраміды. Ух ты ж, бляха. Ледзь не зваліўся. А! Хто б мог падумаць, што напрыканцы гульні вось гэтае уменне кідаць людзей і іншыя прадметы будзе самым моцным, бо колькі бы мы не палячалі нашу зброю, гэты павет дырэктароў ці хто ён там, гэты борд паляпшае нам толькі гэтае ўменне. Отшапися. И ты отшапися. Божах на колькі бегче. Ага. Ох, не падабаюцца мне гэтыя вось пашвары. Адні з найгоршых. А, ты гэты? Звычайны лятун. Такого не потрапіш. І на потым. Так. Угу. Гэтай будуць нішчыць зараз. Бляха, з першай спробы.
Все ж таки обов'язково треба забіць гэтую пачварыну, каб яны адчэпіліся ці што. І гэта. Кость уже. А, их два. Окей. Ще й місії нейкія гульня хоче даць. Гульня, а я не хочу. Я просто побягу до гары. Ужо ад гэтай чырвані глаза баляць. Угу. Джесі, ти космос. Джесі, ти невероятный космос. Да не может быть. Давайте уже только без гэтых. Без боек. Не то, каб яны мне не падабаліся, але ўжо надакучыла, калі шчыра на гэтых вочы зараз пойдуць адпачываць. Dylan's in a coma. I don't know if there's anything of him left in there. If he'll ever find his way back. The portal's been closed, but the hiss is still in the oldest house. And the lockdown can't be lifted as long as any trace of it remains. No voice. I'm working on a solution with my management team, but there is still a long road ahead. I'm the director of the Federal Bureau of Control. We're in this together. You and I. Ну и что, тебе можно обминуть? Поскорить можно. А, копирайт, клейм, добро. Пропустить. Угу. Новая вопратка. Директорская, прибранные волосы. Удобно. Упс. Shawshank Redemption. That's the name of the movie I was thinking of earlier. Но, про постер на стене. Not important, but that was it. Дякую. Дякую за подказку. Ну що, зараз погляджу,
Ну, ось по гэтай мясціне мы ўжо поўзалі. Занадта доўга. З яе мы і пачыналі хіба. Эть. Нешта новае? А, радыё. Поразмаўляць. Скажа нешта новае. I heard you closed the Hiss portal, or whatever it is we're calling it. And if we could just flush out the stragglers. I'll see you later. You know where I'll be. Зараз поразмаўляць з гэтай і хіба ўсё. О, так. Doorways, then which is the object of power, the slide or the slide projector? Aquarium Alterations, Analysis. І хто? Так. Jesse, good to see you. We've got Dylan situated in his containment cell like you asked. I've got medical staff running tests as we speak, and I'd be happy to walk you through the details later. Other than that, what's next? With the slide projector turned off, the hiss are shut out, but we're stuck with the ones already here. We can't lift the lockdown until they're all eradicated. If any hiss ever got out, that would be the end of everything. Well, eliminating them all will take time. Ну, конечно. I'll do what I can on my end, but my research is progressing slower than I'd like. I think I can deal with that. I am making you the head of research, effective immediately. I want you to use everything the Bureau has, every resource, every confidential scrap of data, and find a way to keep the hiss out for good. That's... Really? I mean, yes, I can certainly... Yes! Yes, I accept. You'll do great. Besides, I didn't really have anyone else lined up. I'm honored, Jesse, really. Thank you. Ну добре. Решту розмов, калі будуть, пакину на наступний раз, бо для стриму гульня вже скончилася. Було дивно і занадто зараз ясно знов. Не розмовляй. Ось. Тому. Зараз. Ага. Я з вами розвітваюся. Атрымалася дзіўна, не ведаю. Я спадзяюся на нешта іншае. І наколькі я ведаю, лепшыя бойкі з босамі мусіць быць у дадатковых місіях, таму тое, што мы бачылі, гэта... Ну, тое, што мы бачылі. Зараз. А? Ось так? О! Цудоўна. Таму зараз я з вами, напэўна, развітваюся. Да пабачэння ў наступных відэа і на наступных стрымах. Бывайце!